конкурсе прыгажосці. Вось колькі ў мяне ўсяго, а выбраць ніяк не магу. Давядзецца эксперыментаваць. Перабрануся, а вы скажаце, як вам? Вось гэта. Я хутенька. Яна! Ой, а ты куды? Зараз вярнуся. Збегла. Спадзяюся, не ад мяне. Прывітанне, сябры. Я ж не страшны, праўда? О, і феечкі няма. Ну, добра, пакуль іх чакаем, можам з вамі пагуляць. Я загадаю вам загадку, а вы паспрабуйце яе адгадаць. Слухайце. Сярод лесу прамільгнула, як агонь яе краса. Пышным хвосцікам махнула, гэта рыжая! Ліса! Правільна! Ай, які жах! Хто ты, пачвара? І як сюды трапіла? Пачвара? Тупа, як ты можаш так гаварыць? Ой, голас вельмі знаёмы. Яна! Гэта ты? Чи не? Я! Але я з табой болей не сябрую. Забудь, што мы ўвогуле знаёмыя. Чаму гэта? Бо ты мяне пачварай абазваў. Але ты сваім выглядам мяне вельмі напалохала. Ну, на што ты так апранулася? На маскарад жахаў сабралася. Тады твой касцюм там будзе самым лепшым. Што? Усё, я не толькі з табой не сябрую, але і не размаўляю. Вось. А што я не так сказаў? А вам, дзяўчынкі і хлопчыкі, мой выгляд падабаецца? Добрый вечар, сябры. О, прывітанне, феечка. Прывітанне, Топа і... Салют! Ой, а гэта хто? Во-во, я таксама спужаўся. А гэта феечка, наша Яна. Правда? Ніколі б цябе не пазнала. Ты на маскарад жахаў сабраў. Феечка! Эх, не паспеў. Ну, хай сабе, Топа, ён хлопчык, я нічога ў прыгажосці не разумею. А ад вас я, феечка, гэтага не чакала. Даруй, ну даруй мне, Яначка, я не хацела цябе пакрыўдзіць. Я думала, што я ўгадала пра маскарад, хіба не? Не, Якаб, вы ведалі, збіраюся на конкурс прыгажосці. Праўда? Конкурс прыгажосці? Ванька шэй, смешна! Калі па праўдзе, вешні, вадзіма. Але чаму? Ну што? Што за мной не так? Яначка, ну ты перастаралася. Я разумею, што ты хацела ўсіх уразіць і апранула на сябе ўсё, што табе падалося прыгожым, так? Ну так, ўсё, а трэба было інакш. А я адкрыю табе і нашым гледачам адзін сакрэт. Памадзі, я таксама сакрэты люблю. Ну і табе яго ведаць не пашкодзіць. Самае галоўнае ў прыгажосці не колькасць упрыгажэнняў. А што? Акуратнасць, пачуццё густу і мера. Як гэта? Каб выглядаць прыгожа, па-першае, трэба быць чысценькім і акуратненькім. Ва ўсім, ад прычоскі да туфлікаў. Ага, гэта я ведаю. Цудоўна. Па-другое, трэба падбіраць прычоску і строі, каб яны табе пасавалі. Ну, а ў мяне? Ну, занадта ярка для цябе, Яначка. Трэба змяніць вобраз. І трэцяе правіла прыгажосці – не перабольшваць з упрыгажэннямі. Іх трэба ў меру. Яначка, ты не крыўдуй, але ўсё, што ты на сябе начапіла, табе зусім не пасуе. І шмат лішняга. Праўда? Праўда. Але ўсё можна выправіць. А вось давай мы з феі будзем нібай журы конкурса прыгажосці. А ты нам паказывай свае касцюмы. Ой, здорава прыдумаў, Топачка. Але з уліком таго, чаму я цябе навучыла. Ну, добра, я пайшла.
навуково-коликанічним конкурсі. Ой, дякую, великий, мені вельми приємно. Але ж я зовсім стіпло виглядаю. Няўжо вам сапраўды такі ўбор болі ўсяго спадабаўся? Без сумненняў, гэта і ёсць сапраўдная прыгажосць. Праўда, сябры? Чуеш? І гледачы таксама так лічаць. Ось, так і ідзі заўтра на сапраўдны конкурс. І перамога будзе тваёй. Ну, добра, але мне ўсё ж страшнавата. О, а мы можам пайсці з табой. Да. І скласці групу падтрымкі. Mm-hmm. О, Яна прыгажэй за ўсіх, Яна лепшая за ўсіх, Яна прыгажэй за ўсіх, Яна лепшая за ўсіх. З вами мне сапраўды будзе не так страшна. Mm-hmm. Тады дамовіліся, ідзем разам. Ура! Дякую вам, сябры, за ўсё, за ўсё, за ўсё. Калі ласка, ну звяртайся, калі што. Ну а зараз давайте адпачываць і глядзець мультфільм. Давайте. Ну а цяпер, сябры, будзем рыхтавацца да адпачынку. Так, мне трэба добра выспацца перад конкурсам прыгажосці. Вы ж не перадумалі, прыйдзіце на яго? Не, я кажу, не завошта не прапусцім. Будзем абавязкова. Цудоўна. Добрай ночы, дзяўчынкі і хлопчыкі. Бывайце, сябры. І чароўных усім сноў. Закрывай, баю.